Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. Пастежа пошли с поспехом изналезли Мария и Юзефа, и не могли зложена в жлобе. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход мы распачынаем нашу дзелу у гэтай святой мшы. Усіх вас, шановныя браты і сёстры, у Христе вітаю сабраўшыхся на нядзельную святую Эўхарыстыю. Сёння мы у касцёле перажываем свята святой сям'і Юзефа, Марыі і Езуса. Сёння свята наших сем'яў, таму асаблівым чынам молімся за нашыя сем'і, каб нашыя сем'і былі Богам сільныя і заўсёды у сваім жыцці бралі прыклад са святой сям'і і жылі падобным чынам. На пачатку імшы прадставім Пану Богу усе нашыя просьбы, з якімі мы прыходзім на Эўхарыстыю. Я падчас гэтай святой імшы буду маліцца ў інтэнцыі святой памяці Леона Кіянка, якога ўспамінаем у другую гадавіну пасля смерці, Станіслава, Ядвігу, Галіну, і буду выпрашаць, каб добры Бог адарыў іх вечнай радасцю прыбывання ў небе. А teraz, ażeby godnie przeżyto Eucharystię, przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy i słabości, abyśmy mogli godnie i z czystym sercem złożyć to świętą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
святій родині далось нам взор життя, справ, абись ми злончені взаємну милостю, наслідували в наших родинах яцноти і дошли до вічної радості в Твоїм дому, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читание книги «Мудрости Сираха». Пан узвысил айца перед детьми, и мати дал уладу над сынами. Кто шанує айца, то чинить умилостивление за грехи, а кто шанує мати свою, то и быцем скарби збирає. Кто шанує айца, то и будет тешиться детьми, и в день молитвы своей будет почутый. Кто шанує айца, будет долго жить, а кто послухмяный пану, то и будет потехой для мати своей. Дитя, подтримливай айца своего у старости и не засмущай его у жития ягоны. Коли навод покине его розум, будь поблажливым, не погоржай им, будучи у полноте своей силы. Бо милосердность до айца не будет забыта, будет выкуплением за грехи твои. Это Слово Божие. Читание послания святого апостола Павла до Колоссянам. Браты, опранитеся аж, як выбранцы Божие, святые и умилованные, у шчырую милосердность, добрыню, покору, лагодность, долгоцярплівасць, терпячы адно аднаго и даруючы сабе ўзаемна, калі хто ні на каго мае крыўду, як Пан дараваў вам, так і вы. А понад усім гэтым апраніцеся ў любоў, якая ёсць повязю дасканаласці, і няхай валадарыць у сэрцах вашых спакой Христовы, на якога вы пакліканыя ў адным целе, і будьце ўдзячнымі. Слова Христа няхай жыве ў вас ва ўсёй паўнаце, з усёй мудрасцю навучайце і настаўляйце адно аднаго псальмамі, гімнамі і духоўнымі песнямі, з удзячнасцю спяваючы ў сэрцах вашых Богу. І ўсё, што б вы не рабілі словам ці ўчынкам, усё рабіце ў імя Пана Езуса, дзякуючы праз Яго Богу Айцу. Жонкі, падпарадкоўвайцеся мужам вашым, як належыць у Пану. Мужы, кахайце жонак і не будьце суровымі да іх. Дзеці, будьце паслухмянымі бацькам вашым ва ўсім, бо гэта падабаецца Пану. Айцы, не раздражняйте детей ваших, каб яны не падали духам.
Гэта Слово Божие. І сталося, що після 3 днів знайшли його у святині. І він сидів з наставником, слухаючи їх і питаючи їх. Усі, хто слухав його, дивилися розуму і відказали вони. І, убачивши це, здивилися і сказали йому матір його: «Сині, що ти зробив нам це? Ось отець твой, і я в великім смутку, шукали тебе». І сказав їм: «Чого ж ви мене шукали? Чи не ведали, що мені треба бути у тим, що належить отцю моєму?» А вони не зрозуміли того, що він сказав їм. І прийшовши з ними, прийшов в Назарет і був їм послухав. А мать його заховала все це слово в серці своїм. Єсус же зростав в мудрості, у годах і в ласці, у Бога і людей. Гэта слово Бога. Умилованому Христе Пане, брати і сестри, як уже казав на початку Святої Мши, проживаємо сьогодні свято Святої Сім'ї, і це свято вигодне, видатна нагода для кожного з нас, поглядаючися в сім'ю з Назарета, бачити, до чого варто імкнутися кожному з нас, імкнутися в сім'ї. Вспомним, что в 2021 году мы розпочали год сім'ї, проживання год сім'ї, і подчас його тише запросили кожного з нас розважати над картацією «Мысли Тіті», документом, присвяченим радості любові, яка живе у сім'ї. І шляхом помноження поглиблення этой радости. Чудовно розважати, поважані брати і сестри, над тим фактом, що Божий Син почав потребу у сімейному теплі, як і у всіх дітей. Навіть по этой причині святая сім'я з Назарета з'являється сім'єю прикладом, у якої всі сім'ї світу можуть знайти спільний орієнтир і натхнення. Сказав папа, обіцяю живот сім'ї. Напевно, шмат у кого може возникнути спокуса
Приклад святої сям'ї як недосяжний ідеал, як щось занадто чисте і далеке від нашої грешної шерої речовісності. Тому папа Франциск вельми выразна каже у гэтай адвертацыі пра сужанства як працэс будавання ў дзень, які праходзіць праз паступовае ўключэнне Божых дароў, у якім немагчыма чакаць дасканаласці на пачатку. Евангельскі ўрывак, прапанаваны нам у сённяшняй літургіі слова, паказвае, што паміж Юзафам, Марыяй і Езусам узнікалі непаразуменні, што іх сямейны досвед не быў пазбаўлены балючых момантаў, не маючы, канечне, такога намеру. Езус падлетак прычыніў боль сваім бацькам, бо не падумаў папярэдзіць пра сваё месцазнаходжанне і вымусіў іх з трывогай шукаць яго. Напэўна, шмат каму з бацькоў знаёма такая сітуацыя. Гэты эпізод сведчыць пра тое, што канфлікты і непаразуменні, хоць і раняць адносіны, пры адпаведным стаўленні бакоў могуць прывесці да больш глыбокай сувязі. Пераадолены крызіс не вядзе да менш інтэнсіўных адносінаў, але ўдасканалівае іх, сцвярджае папа. Нават Езус, сын найвышэйшага Бога, меў патрэбу ў тым, каб вучыцца на ўласным досведзе і ўзрастаць у мудрасці, у гадах і ў ласцы Бога і людзей. Панна Марыя, у апісанай святым Лукой евангельскай падзеі, з'яўляецца прыкладам таго, як важна ўмець канструктыўна выказаць свае пачуцці, без крыку, без абвінавачванняў, а шчыра дзелячыся тым, што ў нас выклікаюць паводзіны другой асобы. А можа свяціць шмат і канкрэтна, гаворыць пра тое, як можна весці дыялог у сям'і, паважаючы адметнасць іншых членаў, імкнучыся да еднасці у разнастайнасці. Папа Францішак нагадвае пра важнасць узаемнай ветлівасці, чуласці і пяшчоты, умення дараваць скрыўды, аснова творчай рэчы для будавання адносінаў, пра якія, тым не менш, мы часта забываемся. Евангеліст Лука раскрывае нам яшчэ адну здольнасць найсвяцейшай Марыі, да якой кожнаму варта імкнуцца, уменне захоўваць усе гэтыя словы у сваім сэрцы. Гэта шлях да таго, каб адпускаць кантроль, нібыта мы ўсе ведаем найлепш, і адкрываць мудрасць Духа Святога, якая непараўнальна больш каштоўна, чым неабходнасць даказаць сваю рацыю. У першую чаргу наша сэрца павінна захоўваць слова Пана. Гэта значыць, слова Пісання з'яўляюцца для нас крыніцай нябеснай мудрасці. Святы Павел жадае сваім адрасатам, каб яны апрануліся ў шчырую міласэрнасць, дапрыню пакору, лагоднасць, доўгацярплівасць і перадусім у любоў, якая ёсць повяззю дасканаласці, адначасова ўказваючы, як гэта дасягнуць. Слова Хрыста няхай жыве ў нас, у вас, ва ўсёй паўнаце. Паважаныя браты і сёстры, наш кантакт са Словам Божым не мімаходзь, а праз якасныя рэгулярныя перыяды заглублення ў яго шлях да таго, каб зерне Божага валадарства перарастала і спела на глебе адносінаў,
у першую чаргу самымі блізкімі людзьмі. Любоў сапраўды ёсць повязю дасканаласці, як неаднаразова нагадвае нам пра словы свайго ўяўлення. Любоў — гэта не толькі пачуццё, але яе трэба разумець у тым сэнсе, як слова «любоў» мае у габрэйскай мове, а значыць «рабі добро», вучыць папа. Варта перачытаць гімн любові святога Павла з каментаром папы Францішка, які асобна заглыбляецца ва ўсе адценні гэтай цноты, пералічаны апосталам, прымяняючы іх да рэчаіснасці сямейнага жыцця. Сіла сям'і грунтуецца асноўным на тым, што яна здольная любіць і вучыць любові. Незалежна ад таго, як дадзеная сям'я можа быць парадная, яна заўсёды можа развівацца, зыходзячы з любові. Сямейныя адносіны — гэта прыгода, у якой ніводзін з удзельнікаў не дасканалы, і кожны мае патрэбу ў прабачэнні. Тое, што яго любоў недасканалая, не азначае, што яна фальшывая ці несапраўдная. Гэта любоў сапраўдная, але абмежаваная і часовая. Таму, калі я патрабую занадта шмат, ён нікім чынам дасць мне зразумець гэта, паколькі не можа не згодзіцца граць ролю боскай істоты або абслугоўваць уземныя патрэбы. Любоў суіснае з недасканаласцю, прабачэннем і можа замаўчаць, сутыкнуўшыся з абмежаваннямі каханай асобы. Гаворка не пра наіўнасць чалавека, які ўдае, што не бачыць цяжкасцяў, слабасцяў іншага чалавека. Але гэта глыбіня погляду таго, хто бачыць гэтыя слабасці і памылкі у шырэйшым кантэксце. Ён памятае, што недахопы — гэта толькі пэўная частка, а не цэлае зланне іншай асобы. І непрыемны факт у гэтых адносінах — гэта не ўсе адносіны. Таму можна прыняць з прастатой, што мы ўсе спалучаем у сабе святло і цень. Няхай прыклад святой сям'і з Назарэта і святло Божага Слова вучыць нас памятаць пра тое, што сапраўды галоўнае ў нашых адносінах з самымі блізкімі і ўцелаўляць любоў у канкрэтных жэстах ветлівасці, чуласці, цярпелівасці і прабачэння. Амен. Teraz uznajmy wspólnie naszą wiarę, wierzę w jednego Boga, z nieba i ze sprawą Boga Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas, pochodził się umarł, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak jest znane Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca, pochopnie przyjdzie w chwale, sądzić a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Zbawiciela, którego Ojca i Syna powodził, który
с Отцем и Сыном вспомнил от первого еврея, которому шесть пророков. Есть определен святый, повсеместно апостольский курс. Мы знаем, что сам душение жертвы, разом с Иисусом, Марией и Иосифом вознесем до Бога Отца молитвы за все семьи. Молимся за святый костел, который свою деятельность освечивал любовь Иисуса Христа до каждого человека. Тебе просим. Молимся за тех, кто в нашей Украине занимается питанием семьи, как они клопотились ради есть справное добро. Тебе просим. Молимся за католические семьи, как они наследовали святую семью, живущую любовью. Тебе просим. Молимся за суженство, как с Божьей допомогой и умели выражать все стороны питания. Тебе просим. Молимся за тех, кто має намір створити сім'ю, як вони добре подивитувалися до этого отказного кроку в своїм житті. Тебе просим. Молимся за нас, присутних на этой святой мши, как в этот святочный час еще больше поєднав нас з Богом і нашими ближніми. Тебе просим. Молимся за померлых, подчас этой святой миши особливо за Левна Киянку, якого вспоминаємо другу половину після смерти, Станислава, Ядвигу, Галину и всех наших близких, просячи об житті вечном. Тебе просим, всемогутный Боже, храни ласкаво все просьбы учини, как наши семьи жили в тем самом духу, який наповняв святую семью. Раз Христа Пана нашего. Мудритесь об Боге и вашего дара, чье покойте всех конце. Всемогущий Боже, складаем Твои благального дара и помолиться просим, aby za wstawiennictwem Bogorodzicy Dziewicy Świętego Józefa, święty nasze rodziny w swojej łasce i pokoju, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Naprawdę godne to jest, abyśmy Tobie, Ojcze Święty,
dali dziewczynie i sprawiedliwie, abyśmy Ciebie wychwalali przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On, będąc niewidzialnym Bogiem, ukazał się naszym oczom w ludzkim ciele, zrodzony przed wiekami, zaczął istnieć w czasie, aby podźwignąć wszystko, co grzech poniży, odnowić całe stworzenie i zapomniano ludzkość, doprowadzić do Królestwa Niebieskiego. Dlatego niebo i ziemia z uwielbieniem śpiewają Tobie piesną i my wszystkimi zastępami aniołów wystawiamy Ciebie razem z nimi wołają. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, sobie wiosek i ziełany Twojej, Hosanna na wysokości, błogosławiony, wyjdzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Naprawdę, jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy gotowo i zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy święty dzień, w którym Najświętsza Dziewica wydała na świat swoje ciele. Przecież prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechu. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy odczyścia Twoje. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszym zmarłych braciach i siostrach,
którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Leonie, Stanisławie, Jadwidze, Kalinie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Marią, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi. Dlatego pełni wdzięczności ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, przed Twoim narodzeniem aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Chwała Boże, który należy wszelki świat, zmiłuj się nad nami. Chwała Boże, który należy wszelki świat, zmiłuj się nad nami. Chwała Boże, który należy wszelki świat, obdarz nas pokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, będzie mi
Módlmy miłosierny Ojcze, Ty nas pokrzepiłeś Najświętszym Sakramentem. Spraw, abyśmy wiernie naśladowali przykład świętej rodziny i po trudach doczesnego życia cieszyli się razem z nią życiem wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, którą urodziła Cię z miłością, oraz za wstawiennictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu. Proszę Cię o intencję tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowała, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty sam przeznaczyłeś. Послухаем parafiania Białej, Święty Różaniec na tym tygodniu, prosím провести нас Слове Божие. Понятие королевы покою, которая королева апостолов. У Серадова 17 године Матерь Божия Утешальница, у четверг Матерь Божия Родительки, у пятницу Матерь Божия Злух, в субботу Матерь Божия Варианской, а у неделю 18 године королевы всех святых. На гэтым тыдні літургіі касцёла будзем адзначаць 31 снежня, апошні дзень каляндарнага года, а гадзіне 18:30 святайшая падзякі за ласкі, атрыманыя ў гэтым годзе. А гадзіне 23:15 выстаўленне свяцейшага сакраменту і набажэнства падзякі перапрашэння, а ў гадзіну 24:00 урачыстае благаслаўленне і святая мша на распачацце новага года. Сардэчна запрашаем да удзелу на набажэнстве святой мшы 1 студня
середа, урочисте Святої Богородиці Марії, святе інші у годині 9, 11, 13 і 18 святонши, а 16 годині не буде. Другого студеня установим святого Василия Великого и Григория Насьянского, біскупов і докторов Костела. Саме перший четвер месяца молимся об новых покликаниях. Так само 2 студеня в 11:00 наши сестры запрошают детей на мастер-класс, где можно будет научиться робить своими руками подарунки на святы и не только. Отбываться это будет у катехетичном классе преподавания. 3 студеня, першая пятница месяца молимся на Святейшего Сердца Пана Иисуса з раницы, после адорации године 9. 5 студеня, першая неделя месяца адорацийная, после уже 9 године адорация на Святейшем Сакраменту, до 15:00 после суммы урочистое благословенство и смена роженцов гробниц. Продолжается запись на душпасторскую визитацию, так званую коляду. Просим створить список тех, кто жадает отримать Божие благословение и хочет свято навідав их дом и самим засвячанием. Этот список просим приносить у закрытую, так само можно записаться индивидуально. Так само сегодня, в 12 године, в нашей парафии отбылось урочистое распочатие нового юбилейного года. Ведаем, что это год у Костеле католицким открывая год юбилейный, можно сказать, годов. Костел этот год отзначает, дякуючи Богу, ласки и дары підсумовуючи проблемах життя і згодно з розпорядженням біскупа Дарія має право виділяти особливі святині, як юбілейні. Наша святиня, людська пара, призначена як юбілейний костел, буде з'являтися на третього свята більшого года своим особливым санктуарием, где можно принимать отпуск, даровать за себя и возгородить своих близких. Сегодня как раз самая юбилейная двери нашего костела были отчинены в литургии Сон архиепископ Тадеуш Кондрусевич. Поэтому за сегодняшнего всего года можем ласки от Бога выпрашивать и умоливать их тут у этой святыни. Щиро дякую всім за супольні молитви, за складені ахеровання, за всіляку оказану допомогу. Час праці, починку, будемо з вірою Божого благословення. Пан з вами, нех вас благослови Бог Всемогущий, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. И час покою Христуса. Христос родил, и наследший родил. Темноту ясности, променистый крови, анёлы тем радуют от небес и спевают Глория, Глория, Глория.
Хотел записаться или как? Он сам позвонит.